Вітаю цябе, дарагі сябра, і запрашаю у сённяшняй экскурсіі наведаць беларускі лес. Ты даведаешся, якіх грыбоў трэба асцерагацца і чаму іх не варта чапаць нават тады, калі здаецца, што яны табе добра знаёмыя. Час ад часу, крочачы па лясной сцяжынцы, можна натрапіць на ярка-чырвоны грыб з белымі плямкамі на шляпцы. А вось адзін з іх. Мяркую, вы, людзі, добра ведаеце гэты грыб. Гэта мухамор. Для некаторых жывёл, такіх як лось, ён вельмі карысны, а вось для людзей атрутны. Але які ён прыгожы. Давай здалёк падзівімся на яго. Мухаморы бываюць не толькі чырвоныя. Існуе мноства варыяцый мухамораў іншых колераў, ад жаўтаватага да светла-карычневага. Час ад часу мухаморы так добра прыкідваюцца іншымі грыбамі, што іх амаль немажліва адрозніць ад некаторых ядомых грыбоў. Вось тут, у зарослай балоцістай частцы лесу, можна ўбачыць шэра-карычневыя грыбы на даўгой ножцы. Гэта парасонікі. На мой погляд, яны вельмі падобныя да мухамораў. Але, у адрозненне ад іх, парасонікі ядомыя. Але толькі сапраўдны эксперт зможа на 100% сказаць, што гэта дакладна за грыб. Сёння мы даведаліся аб тым, што любыя грыбы лепш абыходзіць бокам і дзівіцца на іх здалёк, бо некаторыя могуць апынуцца вельмі небяспечнымі для чалавека. Убачымся ў наступнай вандроўцы.